Але ж гэта таксама каралася. Не існавала тады яшчэ белпошты, але мы зробім ход канём і давайте паговорым пра сялян. Добрый дзень, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я Дзягіль Ганна. У нас сёння другая частка размовы пра сацыяльную структуру, пра грамадства Вялікага княства Літоўскага. І з намі госць, гісторык, архівіст Евген Глінскі. Добрый дзень, рады зноў расказваць вам што-небудзь. Працягнем размову, напэўна, пра саслоўі. Мінулы раз мы гаварылі пра саслоўе шляхецкае. А якія ў нас былі іншыя саслові Вялікім княстве Літоўскім? Традыцыйна, напэўна, пасля шляхты гаворыць адразу пра мяшчан. Але мы зробім ход канём і давайте паговорым пра сялян. І гэта не проста так. Таму што якраз я ўжо на гэта звяртаю увагу тым разам, што вярхушка сялян магла стаць шляхтай пры пэўных абставінах, таму што мы лічым, што хто такія сяляне? Гэта ты, хто апрацоўвае зямлю. Так і было, гэта чыстая праўда. Абсалютная большасць сялян займалася тым, што апрацоўвала зямлю. Але былі так званыя людзі, якія ў гістарыяграфіі, у навуцы прынята іх называць сяляне-слугі. Гэта абсалютна кніжны тэрмін, яго не існавала ў рэчаіснасці, ніхто не называў іх сялянамі-слугамі ў 16-18 стагоддзі. Але гэта былі тыя сяляне, якія валодалі пэўнай спецыяльнасцю. Это мала быць рамесніцкая спецыяльнасць, паляўнічая спецыяльнасць, а магла быць і, напрыклад, ваенная. Былі такія катэгорыі сялянскага насельніцтва, якія выконвалі ваенную службу. Гэта даволі дзіўна гучыць, таму што вось яшчэ тыдзень таму я сцвярджаў пра тое, што шляхта служыла ваенную службу, але ўсё было не так проста. І так гістарычна склалася, што асабліва на памежных землях да ваеннай службы прыцягваліся так званыя панцырныя баяры. Баярамі іх сталі называць, калі перасталі называць баярамі шляхту ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Да гэтых, як правіла, звалі панцырныя слугі. Хто такія панцырныя слугі? Вось на памежжы, асабліва это Віцебшчына, Полачы, для нашых зямель, існавала сюды рэальная пагроза бок маскоўскага княства. І таму трэба было шмат ваеннаслужылых людзей, і не толькі шляхта, а і вось сяляне. Частка з іх несла ваенную павіннасць, за гэта, адпаведна, не трэба было хадзіць на паншчыну, даваць менш даніны, былі нейкія льготы, а за гэта яны служылі, як правіла, пяхотная, само сабой, служба. Калі шляхцішы гэта вершнікі, гэта кавалерыя, то вось гэтыя панцырныя баяры, яны служылі пехотай. Былі яны якраз на памежжы. Былі так званыя путныя слугі, або путныя баяры. Чым яны займаліся? Хадзілі ў путь. Гэта тыя людзі, якія даставалі карэспандэнцыю. Не існавала тады яшчэ белпошты, пошты ПКЛ. Трэба было, каб хтосьці дастаўляў карэспандэнцыю, так? Грузы, не абавязкова карэспандэнцыю. І вось якраз путныя слугі, путныя баяры былі такімі лагістамі. У тыя часы непасрэдную лагістыку ажыццяўлялі, перавоз. Але яны таксама у выпадку неабходнасці прыцягваліся да ваеннай службы, як і панцырнай. І зрэшты, напрыклад, у тым жа ўсходзе ВКЛ, асабліва Полачыне, ўжо да канца 16 стагоддзя гэтыя катэгорыі насельніцтва зліліся ў адну такую супольнасць панцырна-путных баяр. Частка з іх, дарэчы, зрабілася шляхтай. Асабліва гэта характэрна для крыху больш паўднёвых тэрыторый. Гэта гомельскае староства, чашэрскае староства. Там вось гэтыя мясцовыя панцырныя баяры, яны атрымлівалі прывілеі яшчэ ад Жыгімонта Аўгуста. Зразумела, чаму Масква там насядала пастаянна. І яны прынялі на сябе груз і гонар шляхецкай свядомасці. Хоць, напрыклад, тыя ж старосты, паны, тыя ж чачэрскія старосты, асабліва Зяновічы, а ў чашэрскім старосце якраз жыло шмат гэтых былых панцырных баяр, якія лічыліся шляхтай. Яны сцвярджалі, што гэта ні разу не шляхта, гэта нашы падданыя, якія павінны выконваць усе нашы павіннасці разам з іншымі сялянамі. Але гэта доўга граючы таксама быў працэс, вельмі доўга гэта ішло, але ў выніку яны дамагліся таго, што іх прызналі паўнавартаснай павятовай шляхтай рэчыцкага павета. Працягваючы пра этой вось катэгорыі, то панцырныя путныя баяры, зразумела, былі і ў прыватна-ўласніцкіх маёнтках, і часта іх павышалі да ўзроўня шляхты. Пра гэта я ўжо казаў раней. Таксама былі вельмі цікавая катэгорыя насельніцтва сялянскае, гэта разнастайныя спецыялісты. Перш за ўсё паляўнічыя. Гэта стральцы, проста паляўнічыя. Яны, само сабой, былі амаль што ў кожным буйным маёнтку, але і ў дзяржаўных уладаннях яны таксама былі. Асабліва гарадзенская эканомія. Таму што там вельмі любілі бавіць час вялікія князі. Перш за Стэфан Баторый, усе ведаюць. Да і Жыгімонт II таксама на тых тэрыторыях. І вось там было шмат паляўнічых сялян. Паляўнічых сялян гучыць смешнавата, але тым не ж так яно і было. А сочнікі, стральцы былі нават цэлыя вёскі. Пушчы гэтыя знакамітыя, і тая ж Белавежская пушча крыху паўднёвей.
дзе насельніцтва толькі выконвала такую службу. Яны там не хадзілі на паншчыну, выдавалі мінімальны аброк чынш, грашовы аброк. Асноўны іх занятак гэта быў суправаджэнне гэтых паляўнічых забаў вялікіх князёў, а вялікія князі любілі паляваць. То бок у іх быў такі асаблівы статус. І часта некаторыя з іх пранікалі ў шляхецкае саслове. Іх так і называлі часта высакародны. Само сабой, гэта вельмі цікавая катэгорыя, але унікальна. Іх было не так много у агульнай масе, а большасць сялян было несумненна тое, што мы ведаем з падручнікаў. Гэта цяглыя сяляне, якія адбывалі паншчыну, асадныя сяляне, якія знаходзіліся пераважна на аброку, на грашовыя павіннасці. Таксама даннікі. Мы ўсё-такі часта глядзім на перадавыя тэрыторыі, на тую ж тэрыторыю, дзе было развіта таварная сельгаспадарка, это заходняя Беларусь, тэрыторыя Літвы. А на тым жа ўсходзе Беларусі тая ж валочная памера Жыгімонта Аўгуста фактычна праведзена не была, яна праведзена будзе істотна пазней. І там больш частка насельніцтва па-ранейшаму выплачвала даніну. То бок натуральны падатак натуральны прадуктамі. тым больш там это была лясістая тэрыторыя, багатыя рэкі, азёры, там зразумела гэта рыба, тая ж дзічына і гэтак далей. Плюс там не вельмі ўрадлівыя землі, калі скажам, на захадзе Беларусі гістарычна і ў цэнтры Беларусі тая ж Лучына, Нясвішчына гэта ўрадлівыя землі, то на ўсходзе так сабе. Таму там у асноўным была натуральная рэнта, яна захоўвалася вельмі доўга. І ў 17 стагоддзі, калі здавалася, мы выяўляем, што это ўжо былі фальваркі, такая таварная гаспадарка, дзе все знаходзіліся на паншчыне, там даволі доўга, а пасля даніны сталі збіраць чынш. Вось нават у 17-18 стагоддзі такіх маштабных фальваркаў ні дзяржаўных, ні прыватнай уласнасці на гэтай тэрыторыі амаль не было. У адрозненне, напрыклад, ад заходняй Беларусі, цэнтральнай Беларусі, дзе вось якраз пераважалі цяглыя сяляне, якія адбывалі паншчыну. То бок сяляне дзяліліся па тым, чым яны займаліся, катэгорыі сялян, умоўна кажучы, слугі, паляўнічыя, тыя, якія, уласна кажучы, зямлю апрацоўвалі, дзяліліся па тым, якую павіннасць яны выконвалі, уласна кажучы, ваенную павіннасць, паншчыну, даніну выплачвалі. Па якому яшчэ крытэрыю можна вось гэтую сялянскую масу падзяліць? Я, конечно, самы асноўны крытэрый, асабліва для 15-16 стагоддзя пакінуў на салодкае, это пахожыя і непахожыя сяляне. Ні на каго яны не былі пахожы, а ў тым плане, што гэта тыя сяляне, якія мелі ці згубілі права пераходу, то бок ці былі цалкам яны запрыгонены. Пахожыя сяляне, яны дзесь да сярэдзіны 16 стагоддзя стваралі даволі выразную масу, яны маглі пераходзіць легальна, не ўцякаць. Уцякаць забаронена было яшчэ статутам Казіміра. Калі ты ўжо запрыгонены, то все, цябе павінны вярнуць, калі ты ўцёк. Але былі людзі, якія, выплаціўшы пану ці там дзяржаве кампенсацыю пэўную, маглі перайсці на іншае месца. Але паступова іх запрыгоньвалі, і гэта было добра бачна па статутах, дзе не прама апошнім статуце 1588 года было сказано пра тое, што быў уведзены так званы прынцып 10гадовай земскай даўніны. Гэта калі ты 10 гадоў жывеш на зямлі пана, ты ператвараешся ў непахожага, ты ўжо не можаш перайсці на іншую зямлю, да іншага пана ці на дзяржаўныя вялікакняжацкія землі, ты ўжо перайсці не можаш. Але дэ-факта, калі мы паглядзім судовыя працэсы, яны добра прадстаўлены ў метрыцы Вялікага княства Літоўскае, гэта 10гадовы тэрмін выкарыстоўваўся і раней панамі, і часта той жа вялікі князь станавіўся на бок, канешне, паноў і прымушаў тых людзей, якія сцвярджалі, што яны пахожыя. Калі яны сядзелі больш, напрыклад, за 10 гадоў, так і казалі, што ты 15 гадоў сядзеў, маўчаў, а тут вырашыў сысці, то які ты пахожы, ты ўжо не пахожы. Але паступова, як вызначыў, і думаю, даволі пераканаўча вызначыў вядомы беларускі гісторык Міхаіл Спірыдонаў, ужо да сярэдзіны 16 стагоддзя асноўная маса сялян зрабілася непахожымі. Яны ўжо былі прымацаваны да зямлі. Класічнае прыгоннае права, як мы яго ведаем. Так што яно ўжо склалася даволі выразна. Зноў-такі прыгонныя сяляне маглі адбываць розныя павіннасці. Прыгоннымі маглі быць і чыншавыя сяляне асадныя, і цяглы, і сяляне-слугі таксама. Што панцырнага баярна прыватна-уласніцкага адрознівала ад зямяніна, служыла шляхціша. Тое, што служылы шляхціш мог перайсці да іншага пана, а панцырны баярна, пакуль знаходзіўся ў гэтым статусе, ён перайсці не мог. Але ясна, што можна было ўцячы. Нават калі мы адкрыем інвентары 17-17 стагоддзя, то амаль у кожным маёнтку ёсць людзі з прозвішчамі такімі неўсталяванымі, але тым не менш захожы, прыхожы, прыходзька, напрыклад, на ўсходнім палесе. Гэта прозвішчы з празрыстай этымалогіі. Гэта чалавек, які ўцёк ад нейкага іншага пана і прыйшоў жыць
Але каб яго ніхто не даведаўся, яго і так і называлі захожы. Вот аднекуль прыйшоў, ну я ж не з паветра. Ясна, што можна было з маскоўскай дзяржавы уцячы, груба кажучы, але гэта толькі актуальна для памежжа. Калі мы адкрываем маёнткі слуцкае княства ў цэнтры Беларусі, а там прыхожыя, захожыя людзі, то гэта не з маскоўскай дзяржавы прыбеглі. У Слуцк гэта уцяклі ад нейкага іншага пана, вот ад Радзівіла, напрыклад, ад аднаго Радзівіла да іншага. Але ж гэта таксама каралася, калі прымалі вось гэтых захожых сялянаў. Абсолютно верно. Нават ужо Казімір і прывілей 1447 года судзельнік Казіміра вельмі жорстка забараняў прымаць. І гэта паўторана было ў 3 статутах. Але, зноў-такі трэба было падчас судовага працэсу, працэс быў спаборніцкі, трэба было даказаць, што гэта твой селянін. Прывесці сведак, а сведак можна паставіць з абодвух бакоў. Даць прысягу, каб гэта сведкі далі прысягу. Не заўсёды гэта атрымлівалася. Плюс заўсёды ёсць закон, а ёсць яго рэалізацыя. Скажам, калі падданы уцёк з дробнага маёнтка, уцёк у маёнтак буйнога феадала, або, скажам, ён уцёк у царкоўны маёнтак касцёльны, а там як гістарычна так склалася, што у касцёльных царкоўных маёнтках былі больш ільготныя умовы для сялян. Вось так чамусьці была такая тэма так. І тады так здаралася, што відавочнага селяніна, які уцёк, прызнавалі селянінам таго бока, таго землеўласніка, які прыняў яго. Ага. Вось вы сказалі пра царкоўныя маёнткі. Такім чынам у нас ёсць яшчэ адна класіфікацыя для сялянаў. Так. Царкоўныя сяляне, гаспадарскія, то бок гаспадара вялікага князя і прыватлаўласніцкія. А куды яшчэ маглі ўцякаць сяляне, акрамя да іншага феадала, у царкоўным маёнтку, куды яшчэ яны маглі ўцякаць? Самы просты шлях, самы такі стэрэатыпны шлях – гэта уцячы на парогі. Уцячы да казакоў. Парогі, дняпроўскія парогі. Пра іх таксама Сергей Емельянов расказваў у папярэднім падкасці. Это тэрыторыя, дзе вось гэта знакамітая Запорожская сеч сфарміравалася на працягу другой паловы 16-го, першай паловы 17 стагоддзя. Туды тут сяляне ахвотна уцякалі. Не толькі сяляне, там былі шляхцішы, якія там здрабнелі, абяднелі, але сяляне так, это быў такі спосаб, тому што адтуль цяжка было дабіцца нейкай выдачы. Гэта былі ваенныя, якія мелі вялікае значэнне для абароны паўднёвых межаў дзяржавы. І, скажам, улада заплюшвала часта вочы. І плюс гэта стэп. Там наогул цяжка было знайсці. Можна было уцячы ў суседнюю дзяржаву. Або нават у суседні павет. Это вельмі выгадна. Таму што ў кожным павеце былі свае судовыя выканаўцы. Возныя, віжы, як зараз прыставы. І яны мелі юрысдыкцыю толькі на свой павет. А калі ты уцячэш у суседні павет, будзеце шукаць, разбірацца. Гэта, конечно, бонус для тых, хто жыў на памеж павету. Можна уцячы было тую ж маскоўскую дзяржаву, хоць тэндэнцыя хутчэй была адваротная. Уцякалі, асабліва з сярэдзіны 17 стагоддзя, калі пачаліся гэтыя праблемы са стараабрадцамі, то яны ахвотна перасяляліся хутчэй ў ВКЛ. Частка сялян уцякала, напрыклад, у інфлянты. Нават калі яны знаходзіліся фармальна ў Вялікім княстве Літоўскім, пасля Лівонскай вайны частка знаходзілася. Там былі свая спецыфіка зямельных адносін. Туды уцякалі, зноў-такі прывілегія толькі там сялян Брастаўскага павета, Полацкага ваяводства. Зразумела, што з якога-небудзь гомельскага староства можна было уцячы ў інфлянты. Тады, можа быць, куды-нибудь яшчэ можна уцячы кудись бліжэй, тое ж Запорожжа, напрыклад. Вось такі варыянт. Але, як правіла, праблема з гэтымі ўсімі уцекачамі, што вельмі цяжка прасачыць іх генеалогію. Самі яны, конечно, вельмі неахвотна расказвалі, адкуль прыбылі, таму такую вельмі цяжка прасачыць. Ёсць такія гісторыі, у сем'ях гісторыі пра тое, што калі мы будзем казаць не пра часы ВКЛ, а пра 19-е, што мой продак аднекуль прыйшоў у гэту вёску. І часам нават так і ёсць, але немагчыма пасведчыць адкуль. Такое здаралася. Дзякуй. А вось у горад маглі ўцякаць? Да. Чаму вось уцякалі ў горад? Таму што не толькі ў заходняй Еўропе, але і на тэрыторыі ВКЛ паветра горада рабіла вольным. Асабліва, калі мы будзем казаць пра гарады з магдэбургскім правам, канешне ж, законна, з фармальнага пункту гледжання, ніякія гарады не маглі прымаць ніякіх сялян, тым больш непахожых. Але, рэальнасць крыху адстаяла ад гэтых правоў, і даволі шмат людзей уцякала ў горад, асабліва там, дзе гарады былі буйныя, гэта Берасці, Гародня, Менск, Полацк, Магілёў, асабліва з сярэдзіны 16 стагоддзя, імклівае ўзвышэнне Магілёва, імклівае ўзвышэнне колькасці насельніцтва ў ім. Зразумела, гэта не дэмаграфічны фактар. Не тое, каб это проста яго імклівы рост эканамічны звязаны з тым, што ён перахапіў гэта Полацка, разбуранага падчас інфлянскай вайны, перахапіў ініцыятыву гэтым гандлі дняпроўскім,
паміж балтыйскімі чарнаморскімі рэгіёнамі. Канешне, зразумела, што сяляне, таксама бывалыя дробныя шляхты, перасяляліся ў гарады. Цяжка іх адтуль было дастаць, цяжка. А вось мяшчане, яны былі асобным нейкім саслоўем, альбо гэта неяк склалася паступова? Да, абсолютно верно, это склалася паступова, і якраз магдыбургскае права, увядзенне яго паступовае ў гарадах і Беларусі, і Літвы, у цэлым у Вялікае княства Літоўскае, стварыла мяшчан як асобную сасловие, як асобны стан. Бо, скажем, папярэднюю эпоху, калі мы будем браць Полацк ці Віцебск, дзе былі моцныя традыцыі папярэдняй эпохі, то горад, яго насельніцтва слаба адасаблялася ад насельніцтва зямлі, ад насельніцтва тэрыторыі. Скажем, у тым жа горадзе маглі быць маёнткі баяр, у тым жа Полацку, у тым жа Віцебску. І вось якраз магдыбургскае права, якое вызначыла тых людзей, а так было у кожным прывілеі на магдыбургскае права было вызначана кола асоб, якія могуць ім быць карыстацца. Напрыклад, у прывілеі для Полацка баяры не ўвайшлі. Баяры, якія пражывалі ў горадзе, на іх не распаўсюджвалася магдыбургскае права, больш затое меркавалася, што яны павінны гэтыя землі прадаць. Ну, рэальна зноў-такі унесла свае карэктывы, але яны не мелі гэта права. Тыя вось мяшчане якраз яны атрымлівалі магдыбургскае права, і гэта якраз магдыбургскае права з аднаго боку падзяляла людзей, адсоўвала з гэтай катэгорыі, напрыклад, жыхароў юрыдык, это прыватна-ўласніцкіх панскія валоданні ў горадзе. Таксама вось баяры, якія пражывалі тым жа Полацку, Віцебску, іх было даволі многа. Таксама яно дзяліла людзей, саміх мяшчан, дзяліла на патрыцыят і паспольства, на эліту мяшчанскую, тыя, хто засядалі ў магістраце, у войтаўска-лаўніцкім судзе і так далей, і на звычайных людзей. Але з іншага боку яна фарміравала гэту гарадскую супольнасць. І гэта вельмі важна таксама для гарадской свядомасці ў пэўнай ступені. Праводзіць такія даследаванні, перш за ўсё для Полацка, праводзіць эту гарадскую свядомасць, што якраз магдыбургскае права мела несумненнае значэнне. Таксама не трэба пераацэньваць яго ролю, таму што калі мы возьмем нават яго асноўныя структурныя элементы, той жа войт пераважна прызначаўся вялікім князем. Больш за тое, часта войты, асноўны галоўны кіраўнік горада, ён жа быў часта з паноў. Вось мы калі возьмем Берасця, то там большасць войтаў былі прадстаўнікі роду Тышкевічаў. У Менску 17 стагоддзя адзін з войтаў быў князь Друцкі-Горскі, а іншы войт быў падляшскі шляхціш Замбрыцкі. Ён там таксама на гандлі зарабіў. Але потым ён хутка з гэтай мяшчанскай супольнасці парваў усякія сувязі. Яго нашчадкі ўжо былі звычайнымі землеўласнікамі, нават не на Меншчыне. Гэта Замбрыцка. Але мяшчане, канешне, імкнуліся на тое, каб неяк войт на свой бок перацягнуць. Тыя ж магілёўцы выкупілі. Яшчэ з улікам таго іх вялікай ролі ў баскоўскай дзяржавы сярэдзіне 17 стагоддзя, ім пасля гэта дазволена было самім выбіраць войта. У прыватна-ўласніцкіх гарадах таксама, напрыклад, у Нясвіжы мяшчане прадастаўлялі двух кандыдатаў на пасаду войта са свайго асяроддзя, і вось Радзівілы зацвярджалі аднаго з іх. Але гэта былі мяшчане, гэта былі не паны Нясвіжы. І на ў прыватна-ўласніцкіх гарадах парадаксальна, але вось магдыбургскае права рэалізоўвалася відавочна лепей. Там было больш правоў, а ўсё-такі у гарадах, скажем, дзяржаўных, вялікакняжскіх гарадах, там вось эта ўлада войта, якая была абсалютна вонкавая, часта зразумела, што гэты пан не знаходзіўся ў горадзе, ён даручаў кіраванне так званаму лент-войту, свайму памочніку. Ну, таксама гэта былі праблемы вечныя, але тым не менш стваралася пэўная супольнасць мяшчанская, хоць адразу амаль з яе вылучалася патрыцыянская эліта. Мы бачым гэта і па Вільні, канфлікт ужо ў сярэдзіне 16 стагоддзя, то бок праз 150 гадоў пасля атрымання. У Магілёве яшчэ хутчэй. Магілёў атрымаў поўнае магдыбургскае права ў 1577 годзе, і фактычна адразу мы бачым роды, якія спадчына засядаюць у магістраце, з'яўляюцца бурмістрамі і так далей. Тое самае ў Полацку, Віцебску. У Віцебску вельмі цікавы быў выпадак, у Віцебску існавала такая своеасаблівая катэгорыя мяшчанскага насельніцтва конныя мяшчане. Чаму яны конныя? Да парадоксаў вось гэтай сацыяльнай структуры. Конныя мяшчане віцебскія гэта тыя мяшчане, якія мелі маёнткі па-за межамі горада, то бок у віцебскім павеце, і з іх неслі ваенную земскую службу. Яны не з'яўляліся шляхтай, але памежны горад, яны неслі такую ваенную службу і мелі свае маёнткі, як нібыта шляхт. І яны прэтэндавалі на статус эліты ў горадзе, а вось іншыя мяшчане паспольскія, так і называюць паспольскія мяшчане, былі супраць гэтага, і там у канцы 16 стагоддзя быў цэлы канфлікт, доўгаграючы, які ў выніку вырашыўся не на адзін бок. У выніку вялікі князь Жыгімонт III даў Віцебску
магдыбургскае права, і паступова гэта катэгорыі зрасліся, тым больш, зноў такі конныя мяшчане не маглі існаваць у межах магдыбургскае права. А вось іх эліта стала шляхты. Вось такія былі такі важны род конных мяшчан лускіны, потым яны былі даволі буйныя землеўласнікі ў віцебскім павеце 18-18 стагоддзя. Дзякуй вялікі, вельмі цікава насамрэч, таму што, аказваецца, было колькі катэгорый такіх памежных, якія адна на адну нейкім чынам нахлёстваюцца. Якраз это самае цікавае, якраз у сацыяльных любых даследаваннях, даследаванне памежжа, нават не геаграфічна, а такое ментальна, таму што вось гэта стабільная структура цэнтра, будь, напрыклад, гэта паны у шляхецкім асяроддзі, або там цяглыя сяляне, або звычайныя мяшчане ў мяшчанскім асяроддзі, з імі больш-менш зразумела, у іх ёсць акрэсленыя правы, акрэсленыя абавязкі, акрэслены статус, а на гэтым памежжы вось гэтыя групы панцырных сялян, панцырных слуг, панцырных баяр, або конныя мяшчане, або тыя ж зямяне, служылыя шляхты, якія, скажем, не так адстаялі далёка. Гэта самае цікавае, таму што нават у строгім, тэарэтычна, саслоўным грамадстве 16-18 стагоддзя якраз гэтыя катэгорыі давалі магчымасці пераходу. Дзякуй вялікі. І у нас ёсць яшчэ адна катэгорыя, напэўна, не вельмі вялікая, але вельмі важная для сярэднявечча, гэта духавенства. Што можна пра яго сказаць? Духавенства, па-першае, у нас яно было максімальна разнастайнае, таму што у нас, калі мы нават асунем у бок іудзейскай і мусульманскай духавенства, у нас несумненна існавала, але іх было не так многа. Нават, скажем, пануючая частка насельніцтва была падзелена на дзве канфесіі, гэта праваслаўе і каталіцызм, а потым і на 3 з утварэннем уніяцтва. Праваслаўная ж іерархія нікуды не дзелася, праваслаўнае духавенства існавала, хоць у абмежаваным выглядзе. Тут была свая спецыфіка. Тое ж каталіцкае духавенства атрымала прывілей Ягайлы, тады ж калі і шляхта, у тым ж 1387 годзе. Там былі таксама шырокія правы дадзены. Яе эліта, тыя ж біскупы Віленскі, Жамойцкі, Медніцкі біскуп, это адно і тое ж, Кіеўскі, Луцкі, яны засядалі ў праднейшай галоўнай радзе, куды ніводзін праваслаўны і ніводзін уніяцкі епіскап так і не трапіў да канца існавання Рэчы Паспалітай фактычна. Плюс у іх былі даволі добрыя маёнткі, даволі добрае забеспячэнне якраз у каталіцкага духавенства, што выразна іх вылучала у адносінах ад праваслаўнага, якое часта залежала, скажем, тых жа паноў, на землі якіх былі іх цэрквы, іх прыходы, істотна больш, знакаміта права патранату. Калі фактычна свецкія асобы, землеўласнікі, паны, часта, дарэчы, не праваслаўнага ўжо, асабліва для другой паловы 16 годзя, ўжо не праваслаўнага, каталіцкае веравызнання або там пратэстанцкіх плыняў, яны, напрыклад, вызначалі, хто будзе святаром канкрэтнай царквы, прызначалі асобных людзей. Гэта, канешне, крыху змяншала ролю праваслаўнай царквы, хоць гістарычна, зноў-такі духавенства праваслаўнае, канешне, калі мы возьмем выключна тэрыторыю Беларусі, то пераважала, несумненна, апрача паўночнага захаду, за Налібоцкую пушчу, Ашмяншчына, дзе была такая трывалая сетка каталіцкіх касцёлаў і было даволі мала праваслаўных цэркваў, вось на ўсёй тэрыторыі Беларусі пераважна ў 16 стагоддзі яшчэ пераважалі якраз праваслаўныя цэрквы. Большасць насельніцтва праваслаўных была куды больш густая сетка прыходаў. Як фарміравалася гэта духавенства? Першапачаткова тое ж каталіцкае духавенства несумненна было з Польшчы. Нават першыя епіскапы віленскія, біскупы каталіцкія былі палякі. Але паступова і эліта іерархіі, і шараговае духавенства пачало фарміравацца, як правіла, з мясцовай шляхты. Яшчэ 15-16 стагоддзя каталіцкае духавенства фарміравалася са шляхты. У той жа час праваслаўныя з самых шырокіх колаў насельніцтва. Там былі выхадцы і са шляхты, несумненна. Прычым нават мітрапаліты часта былі з праваслаўныя мітрапаліты кіеўскія. Кіеўскія нефармальна знаходзіліся яны або ў Вільні, або ў Наваградку, але тым не менш. Яны часта паходзілі з сярэдняй шляхты, далёка незаможныя, або з такіх родаў, як, напрыклад, Храптовічы. Той род, які калісьці быў у фаворы, але ўжо ў той час не лепшыя часы перажываў. А вось, напрыклад, звычайная прыходская духавенства, яно пагло фарміравацца з мяшчан, нават сялян, хоць зноў-такі цяжка прасачыць генеалогію. Тады яшчэ такіх фармальных спісаў анкет, дзе была графа сацыяльнае паходжанне, яшчэ не было, і таму цяжка прасачыць. Але тым не менш таксама тут пэўная спецыфіка была, нягледзячы на тое, што праваслаўнага, а потым уніяцкае духавенства было істотна больш у колькасных параметрах, асабліва тэрыторыі Беларусі, Украіны. Ясна, што на тэрыторыі Літвы было крыху інакш. Але ў плане маёмаснага статусу, сацыяльнага прэстыжу каталіцкія святары стаялі яўна на прыступку вышэй.
Добра, дзякуй вялікі. Я думаю, на гэтым мы скончым нашу размову. Дзякуй вялікі за такое грунтоўнае адлюстраванне, напэўна, усіх больш-менш буйных сацыяльных слоёў, саслоўяў грамадства Вялікага княства Літоўскага. Дзякуй вялікі яшчэ раз за гутарку. Слухайце, калі ласка, на ўсіх пляцоўках для падкастаў, якія вам зручныя. Расказвайце, калі ласка, пра нас сябрам і да новых сустрэч.